беларускія міратворцы ва ўкраіне, наколькі гэта рэалістычны сцэнар, на вашу думку? Мы пакуль што не бачым, не праглядаецца на гарызонце заканчэння вайны, на жаль. Таму гэта нават не то, што нереалістычны сцэнар у дачыненні да беларускіх міратворцаў. Я зараз патлумачу трошкі кантэкст таго, што адбываецца. Справа тым, што рэжым Лукашэнкі ідзе ў фарватары агрэсіўнай палітыкі Крымля. Зараз разыгрываецца класічная схема добрага і злога паліцэйскага. На фронте ціск ажыццяўляюць збройныя сілы Расійскай Федэрацыі. Удары па грамадзянскай інфраструктуры ажыццяўляе Расія. Лукашэнкавым гэтым толькі дапамагае лагістычна, і зараз яны закідваюць перыядычна вот гэтыя месаджы пра спыненне вайны, пра міратворчыя сілы. Гэта узгодненая інфармацыйная аперацыя скіравана на падрыў украінскай нацыі, на супраціўленне агрэсіі. Ёсць такія паказчыкі, як грамадзянская ўстойлівасць, інфармацыйная ўстойлівасць, сацыяльная ўстойлівасць і гэтак далей. Вось менавіта на гэта і разлічана. Напрыклад, я прывяду вельмі зразумелы прыклад для нашых сидзельцаў. Калі чалавек знаходіцца асабліва в СІЗА, еще не мае пэўнага тэрміна, і настраиваецца на тое, што вось ён хутка павінен выхадзіць на волю, а яму прыносяць працяг тэрміна на перабыванне пад вартай. Вот в этом выпадку многія людзі ламаюцца, бачу на свае вочы. Прыкладна так это працуе ў вайне. С одного боку боевые дзеянні, з другого постоянные вбросы пра спыненне вайны, пра мір, пра міратворцаў. Але чаму, на ваш погляд, рэжым Лукашэнкі ввогуле ставіць гэтае пытанне, указваючы на тое, што згоду мае даць і Расія, і Украіна адначасова? Ці, спадар Вадзім, на ваш погляд, гэта не выключная згода з боку Кіева мае быць? Справа тым, што вайну распачала Расійская Федэрацыя, спыніць вайну можа хоць заўтра зноў-такі Расійская Федэрацыя. Лукашенко в интервью американскому журналисту сказал, что я так само суагрэсар. Гэта ёсць зараз в интернете, любы можа загугліць і паглядзець. И калі хочется, называйте меня разом с Путиным суагрэсаром, я не супраць. Як он буквально сказал, мне это до лампочки, что-то такое. Таму, напэўна, это будзе прэцэдэнт свеце, калі краіну суагрэсара украінскі бок будзе запрашаць в якасці міратворцаў. Але з іншага боку, таксама трэба ўзгадаць, што Лукашенка гэтай вясной казаў пра тое, што Расія катэгарычна супраць любых міратворчых сілаў. І тут заява, якая фактычна ідзе насуперак тым словам Лукашэнкі. Ці гэта можа быць як бы дадатковы трэк разам з мірнымі перамовамі? Ці, магчыма, тут прычына ў тым, што мірныя перамовы ў Менску немагчымыя, прыйшоў да высновы Лукашенка, а значыць, все ж такі, нягледзячы на тое, што Расія супраць міратворчых сілаў, але трэба і гэты трэк выкарыстаць? Ну, я уже сказал, на мою думку, яны разыгрываюць інфармацыйную спецаперацыю супраць Украіны. Таму яны могуць гуляць в розныя гульні. Напрыклад, в 22-м годзе беларускі рэжым гуляў гульню стратэгічнага падмана Украіны. Калі яны заявлялі, што ніякага напада з тэрыторыі Беларусі не будзе, а ён все ж таки быў ажыццяўлён. Ну, зараз прыкладна таксама. Вераць словам дыктатара про миротворчие силы. Ну, як слушно сказали эксперты передо мной, мы не бачим на горизонте термина скончания войны. Про яких миротворцев мы можем казать. Я вам скажу, что с тэхнічнай кропкі гледжання гэта даволі цяжка наогул будзе ажыццявіць в сучасных реалиях войны. Потому что свет с такой войной сутыкнулся впершыню. Я вам скажу, что зараз сучасныя сродкі ўражання на 80-90% гэта дроны, якія доступны, ну, скажем так, шмат кому. Як тэхнічна можна кантраляваць зону развядзення войск, калі любы фактычна трошки обознаны в тэхнічных деталях, як запускаецца дрон,
сможет смастерить запуск готового дрона и причепить до него боеприпас. Ну, это, можем, скажем так, техничный бок этой проблемы. Спадар Вадзім, разам з тым самая мірная армія ў свеце, беларуская армія, абвесціла год баявога зладжвання. Што яны там збіраюцца зладжваць, на ваш погляд? Ну, справа в тым, што армія гэта такі механізм, які павінен увесь час быць заняты, занимаць асабісты склад. Таму гэта паўсядзённасць адбываецца ці вывучэнне матчасці, тэорыі ці баявыя навучання. Таму, в прынцыпе, то, што они там заявляюць, ну, ідзе нейкая праца баявая ці навучальная. В прынцыпе, для любой арміі гэта ўласціва. Папярэдні год З чым быў... канкрэтна звязаны, чаму гэты год они абвясцілі, ну, мне невядома. Папярэдні год, згадаем, быў годам воінскага майстэрства, а год пачынаецца у Узброеных сілах 1 снежня. Так вот, папярэдні год быў годам воінскага майстэрства. Мы бачым, што розныя вучэнні, трэніроўкі, зборы нон-стоп адбываюцца. І сёння чарговыя зборы, якія адкрыў Віктор Хрэнін. Паўстае пытанне, ці гэтыя пастаянныя вучэнні, трэніроўкі, зборы, як яны ўплываюць на стан арміі беларускай як такой? Ці сапраўды ў такім рытме маюць функцыянаваць узброеныя сілы, і ці вот это вот воінскае майстэрства такім чынам павышаецца насамрэч? Ёсць некалькі аспектаў. Пастаянныя трэніроўкі, пастаянныя вучэнні. Гэта добрая шырма, якая камуфліруе, напрыклад, падрыхтоўку да агрэсіўных дзеянняў для правакацыі. Такім чынам яны ажыццявілі напад у 22 годзе з тэрыторыі Беларусі. Таксама пад гэтым дымавой завесай вучэнняў. Ну, плюс, як казалі у нас на вайсковай кафедры, как бы любой там курсант, солдат повинен там с честью переносить тяготы и лишения военной службы. Ну, коли вы выбрали такую профессию, как войсковую, ну, вам могут загадать в любой час сорваться, взять тревожный чемоданчик и поехать там в любую кропку. И никто на самой справе, коли поднимаются офицеров по боевой тревозе, типа тревозе, они на самой справе не ведают, ці это учебная тревога, ці боевая. Ну, в принципе, это механизм. Вся армия свету так живут и служат люди. То, что тычется, например, дае это прибавляя фаху нашим войсковым, мне тяжко сказать, потому что я ведаю, что любые люди от таких перманентных учебных процессов, они все ж таки стомляются. И когда говорка идет, например, что войсковослужбовцы перебывают в лагерях полевых, ну, гэта не прибавляе ні здоров'я, ні імпету. Разам з тым ідзе прызыў вось гэты актыўна, і сілавікі адначасова з гэтым праводзяць сустрэчы з прызыўнікамі для прафілактыкі, цытата, ухілення ад службы. Спадар Вадзім, ці зараз гэтая праблема існуе вось з ухіленнем ад арміі ў Беларусі? Нема такой проблемы на сённяшні час. Яны вывучаюць досвід Украіны і Росіі. Яны бачаць, што при масавай мобілізацыі такая праблема з'яўляецца. Адпаведна, мы робім выснову, што рэжым рыхтуецца да масавай мобілізацыі. Калі яна будзе, ну, спекуляваць я не буду, але справа тым, што все признаки развіцця падальшай сітуацыі в рэгіёне паказваюць на тое, што будзе яшчэ большая эскалацыя. Таксама мы ведаем, што статыстыку фактаў ухілення хаваюць. Ці вам штосьці вядома? Ну, я вам еще раз подкреслю, на сённяшні час не існуе такой проблемы в Беларуси. Может быть, это некие одинковые выпадки. Ну, они увесь час здарались и при Советском Союзе в армии. У меня просто батька был войсковец, бо я ведаю. Але гэта, як правило, адзінкавыя выпадкі, там, ведаеце, можа быць звязаныя там з непадзеленым каханнем ці яшчэ з нейкімі там псіхалагічным станам вайсковаслужбоўца. І яшчэ одна Яны... Так. І яшчэ одна тэма, якую мы хацелі...
Вибачаюсь, Так, у нас так. лаг трохи по сувязі з Україною. І ще одна тема, яку наприкінці нашої розмови закранем, гэта закрыццё мяжы. Сёння прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета у моладзевай палітыцы Маргарыта Ворахава з нагоды закрыцця Літвой мяжы написала наступнае: мы павінны знаходзіць рашэнні, якія захоўваюць і бяспеку, і магчымасці для жыцця і будучыні. Яна кажа пра тое, што моладзі гэта вельмі нязручна тым, хто вучыцца. Маё пытанне да вас, як да прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы. Якая ваша пазіцыя з нагоды межаў Беларусі з еўразвязам? Есть такая формула, что политика выше за гандаль, а беспека выше за политику. Вот всем хочется жить в добросуседстве, так и мы двумя руками за, каб была мобильность в тым ліку і ў моладзі, і про гэта Маргарита і кажа. Але калі пытанне стасуецца бяспекі, калі ідуць правакацыі, фактычна гібридная агрэсія супраць суседніх краін, то мне цалкам зразумела, чому вони йдуть на такія крокі. І яны маюць права, гэта нацыянальная бяспека, нацыянальная абарона, і гэтыя каштоўнасці маюць прыярытэт. Спадар Вадзім, дзякуй вялікі за гэтую размову, за гэты аналіз сітуацыі. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы, быў з намі на відэасувязі.